Який стул у Лукашенки? Стул этот был стабильным все время при Александре Лукашенко. Ябачка супроць прапагандыста. Лукашенко пагражае рэпрэсіямі. Цяпер сваім чыноўнікам. Ждите жесточайших репрессий. У Мінскай вобласці людзей кармілі дыхлячыны. Дошли до того, что изымали из скотомогильников туши. Лукашенко вяртае Беларусь у 19 стагоддзе. Аграрыям дапаможа міліцыя. И вам надо подключить милицию, чтобы встряхнуть район, подключайте. Усе на барацьбу з камянямі. У Клічаве, як у Крычаве. Новая ахвяра Бондаравай. Вада дагнала мэра ў Дубаі. Орла забараняюць у Расіі. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра некаторыя цікавыя навіны ўжо зараз. Пакуль эксперты як на захадзе, так і на ўсходзе спрачаюцца, уступіць ці не ўступіць Лукашенко ў вайну, гэта вайна ўжо распачалася. І нават не паміж ворагамі, а нібы паміж хаўруснікамі. У вайну паміж сабой уступілі прапагандысты ды праўладныя блогеры. На гэты раз аб'ектам нападу з боку праўладнай мастачкі Святланы Жыгімонт стаў прапагандыст ОНТ Ігор Тур. У сваёй праграме той адказаў на пытанне ўра патрыётаў, чаму Беларусь не ўступіла ў вайну з Украінай разам з Расіяй. Тур заўважыў, што расейцы часта крытыкуюць афіцыйны Мінск за тое, што той хоча ўседзець на двух крэслах і быць сябрам Расіі і не воевать за яе. Касаемо якобы двух стульев. Вот чего-чего, а этого у Минска как раз и никогда не было. Стул этот был стабильным все время при Александре Лукашенко. Вось гэта выказванне пра стабільны стул і не спадабалася праўладнай мастачцы. Яна так пракаментавала словы Тура. Перліны журналістыкі колеру фуксій. Стабільны стул. Мама дарагая. Вы там зусім хіба аслабелі, не разумееце сэнсу ўстойлівага выразу стабільны стул? Ці гэта дыверсія? Яе адразу падтрымала яе сяброўка Ольга Бондарова. Што ў галаве? Такія асацыяцыі. Гаварылі б па-беларуску, не было б гэта непаразумення. Сяброўкам больш даспадобы азаронак, той больш прарасейскі. Вайна ўспыхнула і паміж гарадзенскай актывісткай Белай Русі Святланай Вараніцай і прапагандыстам з Мінскай праўды Юрыем Уваровым. Прычынай канфлікту стаў кантэнт, які посціць у тэлеграм-канале Юрый Уваров. На думку Святланы Вараніцы, гэта можа прывесці да міжэтнічнай і міжрэлігійнай варожасці ў Беларусі. Мінская праўда вядомая сваёй чарнасоченнай пазіцыі. Там не раз гучалі выпады супраць каталіцкага касцёла, супраць Ізраіля, супраць мусульман. Уваров пісаў на Вараніцу нават заявы ў міліцыю. Вараніца прыводзіць скрын сваёй перапіскі з Уваровым. Раней у актывісткі ўжо былі канфлікты з Бондаравай і Азаронкам. Праўда, тыя заявы ў міліцыю на яе не пісалі. Вось як, нават для лукашэнкаўскай актывісткі іх выказванні падаліся непрымальнымі. У галаву адразу прыходзіць цытата з Ісаака Бабеля з адэскіх апавяданняў. Папаша Крик, старый бендюжник, слывший между бендюжником и грубияном. Пакуль прапагандысты ды розныя ябачкі змагаюцца паміж сабой, іх кумір вырашыў паказаць, што ён цвёрда трымаецца ў крэсле, а вось нестабільны стул можа быць якраз у яго чыноўнікаў, пасля таго, як ён правядзе ў іх аналізы. Мы каждое слово ваше подвергнем анализу. У выніку чаго ён абрушыць на іх усе зямныя кары. Ждите жесточайших репрессий. Так Лукашенко чыхвосціў чыноўнікаў на нарадзе па сельскай гаспадарцы. Гэта ж трэба? 30 гадоў падымае гэтую вёску, а яна ніяк падымацца не хоча. Ніякая віагра не дапамагае. Але ж Лукашенко тут не вінаваты. Чыноўнікі дрэнныя, працаваць не хочуць. Мне докладывают, что не вы руководитель и председателями райисполкома управляете, и председатели райисполкома, не они руководят руководителями сельхозорганизаций, у вас 3 раза меньше, а они вами. Вы им поручаете, телята дохнут, перевезите туда. Они вас посылают, не хочу говорить как. У меня достаточно этих фактов. И не делают, не только у вас. То так я вас научу. Але неяк мне падалося, ці не думае ты чыноўнік, як яму паслаць самога Лукашэнку? А вам так не падалося? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. На нарадзе Лукашенко агучыў страшную рэч. Аказваецца, у Мінскай вобласці людзей кармілі падлай.
у самым прамым сэнсе. В Любани, Минской области, не знаю даже как назвать этих людей, дошли до того, что изымали из скотомогильников туши падшего крупного рогатого скота, разделывали их и продавали на мясо в кавычках населению. Доложите, какие меры приняты. Причем этим святотатством занимались и ветеринарные врачи, и бригадиры сельхозорганизаций 3 районов Минской области – Любань, Осиповичи, Старые Дороги. Прычым это рабілі не нейкія там пачвары ці вычварэнцы, але ў справу былі замешаныя і ветэрынары, і брыгадзіры. Але чаго тут дзівіцца, калі тыя вычварэнцы пры ўладзе? Прычым на самых высокіх пасадах. Тут, як кажуць, без каментароў. А яшчэ Лукашенка чыхвосціў апошнімі словамі чыноўнікаў за бюракратыю, праўда, не сказаўшы, хто ту бюракратыю і распладзіў. Сегодня на одну организацию приходится до 70 запросов в месяц. Процесс давно можно и нужно централизованно автоматизировать. Узгадваецца вядомы жарт, як новы камандзір палка змагаўся з бюракратыяй. Ён напісаў рапарт камандзіру дывізіі з просьбай, каб той дазволіў знішчыць шматлікія паперы ў сейфе, якія пакінуў папярэдні камандзір. Камандзір дывізіі это дазволіў, але загадаў перад знішчэннем іх адксерыць. А яшчэ Лукашенко фактычна агучыў увядзенне прыгоднага права. Кто-то ударил в хомут, как говорят у крестьян. Я пойду, устроюсь в другое место. Тогда мы устроим губернатору. Если без вашего ведома руководитель-специалист, да и механизатор куда-то ушел, значит, его никто не должен там принять без вашей рекомендации. Тут, праўда, не сказаў нічого новага. Это дзейнічае даўно. Толькі што зараз прагучала з высокай трыбуны. Засталося толькі ланцугамі прыкоўваць да рабочае месца. Толькі ці дапаможа? Вось так з 21 стагоддзя вяртаемся ў 19. Памятаю, бабуля мне малому распавядала, што яе дзядуля памятаў прыгон. Я спытаў яе, а што такое прыгон? Бабуля на хвіліну задумалася і адказала: «Это, дзедка, як цяпер калхоз». Я падумаў, што нешта не тое яна кажа, а аказалася, у самую кропку. Адчыхвосціўшы чыноўнікаў, Лукашенко супакоіўся, перавёў дух і сказаў, што не ўсё так дрэнна ў краіне. Просто расслабляцца не варта. Все гораздо лучше, чем было. Люди накормлены по приемлемым ценам и одеты. Продовольственная безопасность у нас обеспечена. А для поспеху ў сельскай гаспадарцы трэба толькі падключыць міліцыю і ўскалыхнуць раён. Но мобилизуйтесь. Нужно мобилизоваться. Но если вы на исполкоме принимаете решение, и вам надо подключить милицию, чтобы встряхнуть район, подключайте. Пасля чаго Лукашенко з пачуццём выканана абавязку пайшоў адпачываць. Зараз у сельскай гаспадарцы ўсё заверціцца, закруціцца, і вынік да восені будзе. Усё як у старыя добрыя часы. Вясной пасеялі авёс, ячмень, кукурузу, а восенню збяруць чарговую нараду. І мабілізацыя ўжо пачалася. Пачалі з самых маладых. На уборку камянёў кинули школьников. Вообще я прихожу на поле с хорошим настроением, потому что мы помогаем сельскому хозяйству, чтобы был у нас очень хороший урожай. Вообще помогать это очень хорошо, я считаю. И надеюсь, что мы поможем всему миру стать добрее, лучше и чтобы все было экологично и чисто. А на радзіму Лукашэнкі, Шклоўскі район, отправили молодых хоккеистов. Кажуть, советская футбольная команда стала чемпионом свету пасля того, як тагачасны советский лидер Микита Хрушчоў прыгрозіў футболистам, что калі тыя не выйграюць, ён засеяў усе футбольныя палі кукурузай. А Лукашэнку, калі хоккеисты будут дрэнна гуляць у хоккей, трэба прыгрозіць засыпаць лядовыя арэны камянямі. А сама лепш, трэба гэтыя камяні таксама ўлічваць ва ўраджайнасць збожжавых, што вырастуць на гэтым полі. У статыстыцы я так і лічаць жа па бункернай вазе, гэта значыць са смеццем. Плюсуюць зерневае з зернебабовымі і рапсам. Дык чаму і камяні не сплюсаваць? З поля ж сабранае, так і ўраджайнасць будзе не горш, чым у Еўропе ці Амерыцы. Не толькі на палях праходзіць мабілізацыя, ідзе яна і на ніве культуры. У мінулым выпуску мы распавядалі пра БРСМаўскую сцэнку з Крычева, дзе злая фашыстка сцябала плёткай жанчын.
У Клічаве таксама вырашылі не адставаць і зладзілі акцыю разам з мастацтвам. А вы лічыце это мастацтвам? Напішыце ў каментарах. Пакуль у Клічаве ды ў Крычаве ваююць з фашыстамі, Бондарова распачала вайну з кандомамі. Не з тымі, што заселі ў высокіх кабінетах, а з самымі сапраўднымі, з прэзерватывамі. На яе думку, яны разбураюць традыцыйныя каштоўнасці. Яна напісала ліст у высокія інстанцыі, дзе запатрабавала прыбраць іх з касаў, бо яны, па яе словах, як танкі прут на духоўныя каштоўнасці і маральнасць. Праўда, у гандлёвым міністэрстве з ёй не пагадзіліся. І ад Бондаровай уляцела ў косці Міністэрству аховы здароўя і Міністэрству культуры за супрацу з сусветнай арганізацыяй аховы здароўя. Цікава, няўжо нікога ў высокіх кабінетах не цікавіць псіхічнае здароўе Бондаровай? Ці ў яе саюз з самім д'яблам? А мы пераносімся на ўсход. Пакуль Орск топіць вада, высветлілася, што мэр гораду купіў сабе кватэру ў Дубаі, дзе і жыве яго сям'я. Ну не ў Орску ж ёй жыць, але нейкая карма. Водная стыхія абрушылася і на Дубай. Маланкі б'юць у хмарачосы, затопленае метро, узлётна-пасадачная паласа аэрапорта і гандлёвыя цэнтры. Дарагія тавары тонуць у вадзе. Можа, эта сям'я уральская мэра прывезла за сабой стыхію? Ужо не адзін раз заўважалася, што дыктатары вучацца адзін у аднаго, але часцей за ўсё, перш чым увесці нейкую забарону ў Расіі, і выпрабоўваюць на беларусах. У хуткім часе пасля так званых выбараў 2020 года ў Беларусі забаранілі раман Оруэлла 1984. У Расіі яго яшчэ не забаранілі, але ўжо выкрасілі з пераліку літаратуры для пазакласнага чытання ў старэйшых класах. Якая ж это антыутопія? Это самае, што не на ёсць рэальнасць. Наступным крокам будзе забраць раман з бібліятэк, паставіць штамп для службовага карыстання і разаслаць у якасці інструкцыі расійскім чыноўнікам, хаця яны і без таго добра спраўляюцца. На этом мы з вами развітваемся. Дзякую усім за прагляды і каментары. Усяго вам найлепшага. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, каментуйце, ставьте лайки, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!